За спіною прыстанкі і бразгат дзвярэй у каморах, мацюкі канваіраў і нары адны на траіх. А наперадзе спяць незнаёмыя пушчы, горы у заснежаных кедравых футрах сваіх. Я валюся ў снег і ляжу ў халодным сумёце, паднявольным не жыў і памерці такім не хачу. Лепш ад кулі сканаць, знерухоміць на лагерным дроце. Лепш аддаць сваё цела на здзек крумкачу. Пахавальнаю песняй завея ахутвае плечы. Вартавыя на вышках пра цёплае мараць жытло. І кашуля на дрот, і адчайны скачок у цямрэчу. Мой скачок у цямрэчу сягоння скачок на святло. Дык ратуйце ж мяне, стратаваныя катаргай ногі. Замятай, завіруха, гарачы скрываўлены след. Тут чужая зямля, тут чужыя навокал парогі. Тут нямее надзея, сказаў бы, напэўна, паэт, толькі мы не паэты. Варожаю чорнаю зграяй ахрысціў наш чужынец і з пальцамі вырваў пяро. Беларусь, моя маці, ты чуеш, як мы дагараем? І зіхціць наша кроў на варожых руках, як таўро. Не спыняйцеся, людзі! Зірніце на вашы рукі, на далоні суседзяў, знаёмых, сяброў і гасцей. Што ж спыніліся вы, мае родныя дзеці і ўнукі? Што ж спыніліся вы? Ну, вядома, спыніцца прасцей, брэх сабак за спіной. Хто ўратуе і хто абароніць? Друг кядровы ды глыз, ды надзеі прыцемнены дым. Ды не знішчыць пагоняй таго, хто жыве пад пагоняй, хто нясе яе ў сэрцы, параненым сэрцы сваім.